Зараз, калі ласка, прысядзьце і паслухаем гісторыю нашай парафіі, некалькі хвілінаў, пакуль ёсць яшчэ да святой імшы. Таму, хто можа сесці, калі ласка, прысядзьце і услухаемся ў гэтыя гістарычныя даныя словы, каб ведаць, што мы сёння маем за свята. Пахвалёны Ісус Христос, шановныя біскупы, паважаныя святары, дарагія парафіяне і госці нашага свята. Сёння мы сабраліся ў гэтай велічнай святыні, дзе ўжо сотні год узносяцца ў неба малітвы, просьбы і падзякі ўсемагутнаму Богу. Дазвольце ж мне коротенька пазнаёміць вас з гісторыяй Валкаладскай парафіі. Яе пачаткі хаваюцца ў глыбінях стагоддзяў, і звесткі з некаторых дакументаў даюць нагоду казаць пра існаванне тут парафіі яшчэ ў 15 стагоддзі. Пагэтаму на сённяшні дзень можна сцвярджаць, што рэлігійнае жыццё на Валкаладчыне ідзе ўжо 6 стагоддзе. Праўдападобна, што храналагічна гэта найстарэйшы пункт каталіцкай адміністрацыі на тэрыторыі сучаснага докшыцкага дэканата, вядомы ўжо ў пачатку 16 стагоддзя як парафіяльны касцёл. Першая вядомая яго фундацыя звязана з іменем славутых князёў Радзівілаў, а дакладней з удавой князя Мікалая Радзівіла Альжбетай з роду Саковічаў, якая ў 1524 годзе, альбо яшчэ раней у 1522, альбо нават у 1520 заснавала тут драўляны касцёл. У сярэдзіне 16 стагоддзя Валкаладская парафія згадваецца сярод больш чым 50 іншых, прыналежных да ашмянскага павету Вялікага княства Літоўскага. Аднак у гэты час, як вядома, на беларускіх землях пачынае пашырацца пратэстантызм, што закранула і сям'ю фундатараў парафіі, якая перайшла ў кальвінізм. У 1546 годзе паміж войскамі Радзівілаў і атрадамі архідыякана з парафіі з Парахлянова адбылося сутыкненне, падчас якога, верагодна, першы касцёл быў значна пашкоджаны альбо нават знішчаны. Пра гэта дазваляе меркаваць фундацыйны дакумент, напісаны новым уладальнікам Валкалад Янам Дзмітрыевічам Долмат Ісайкоўскім, падкаморам ашмянскім, які ў 1615 альбо нават у 1610 годзе выкупіў гэтыя землі ў Януша Радзівіла, падчашага і кашталяна Віленскага. Долмат Ісайкоўскі піша, што не знайшоў касцёла на раднейшым месцы, ні абсталявання ніякага, ні кавалка дрэва гнілога ці разламанага, ні світара, які пры тым касцёле жыць мог. Усё спустошанае, знявечанае праз крэдытораў і людзей чужой веры. Толькі сляды руін і засталіся. Стараннямі новага фундатара у хуткім часе ў парафіі з'явілася новая святыня, якая была перанесена з ранейшага месца на тое, дзе мы з вамі знаходзімся зараз. Паўстала яна ў 1624 годзе пад тытулам «Звеставанне Найсвяцейшай Панны Марыі» і святого Яна Хрысціцеля і была кансакравана біскупам-суфраганам Мікалаем Слупскім 12 верасня 1677 года ў гонар святой Ганны, пра што сведчыў памятны запіс пад хорамі. Такім чынам, 17 стагоддзе стала стагоддзем рэлігійнага адраджэння на землях нашай парафіі, пра што сведчыць і накладзеныя на мясцовага плябана фундатарам Долмат Ісайкоўскім абавязкі. Абавязковая імша ў нядзелю, сераду і пятніцу з выбаўлення яго душы і грахоў, а таксама утрыманне чалавека пры касцёле для спеваў і навучання дзяцей. Для грашовага забеспячэння Ян Дзмітрыевіч аддаў у карыстанне касцёла фальварак Свіркушчыну, вёску Віржы і возера Габы, а таксама валоку пустой зямлі сярод мястэчка. З інвентара пачатку 18 стагоддзя вядома, што ў драўляным касцёле вялікай пашанай сярод вернікаў карысталіся абразы Найсвяцейшай Панны Марыі і святой Ганны, якія былі змешчаны ў бакавых алтарах
з левага боку, а правыя бакавыя алтары змяшчалі абразы святога Юзафа і разьбленую фігуру крыжавання пана Езуса. У галоўным жа алтары знаходзіўся абраз святога Яна Хрысціцеля, па апісаннях вельмі падобны да таго, які сёння змешчаны ў бакавым алтары. У 1724 годзе, згодна з прывілеем папы рымскага Інакенція XIII, у нашай парафіі было створана брацтва Божага провіду, якое існавала за кошт збіранай ахвяры і не мела сваёй маёмасці. Асноўнай мэтай гэтага брацтва з'яўлялася дапамога хворым і убогім, апека сіротаў і ўдоў. Менавіта члены гэтага брацтва служылі ў парафіяльным касцёле, у шпіталі, звесткі пра дзейнасць якога захаваліся ў дакументах аж да канца 19 стагоддзя. Цікава, што прыблізна ў апошняй трэці 18 стагоддзя у Валкалаце, акрамя каталіцкай парафіі, дзейнічала яшчэ і уніяцкая, гады фундавання каторай вызначаюцца па назве адной з метрык – кніга ахрышчаных у царкве Валкалацкай уніяцкай з 1768 па 1782 гады. Дакумент жа візітацыі 1784 года, аднак ужо не згадвае пра яе існаванне. Верагодна, былі складанасці з душпастарствам, або вернікі уніяты былі далучаны да іншай парафіі, у вёсцы Валкалат, у Сітца. Але менавіта ў гэты час у валкалацкім касцёле з'яўляюцца пэўныя элементы, якія мы з вамі можам бачыць і зараз. Напрыклад, драўляныя фігуры святых біскупаў Станіслава і Мікалая, альбо абраз апостолаў Сымона і Юды Тадэвуша, які сёння змешчаны ў верхнім ярусе галоўнага алтара. З 1794 года у выніку падзелу Рэчы Паспалітай уся валкалацкая парафія была далучана да расійскай імперыі. І хоць спачатку здавалася, што гэта не павінна значна паўплываць на набажэнстве ці спосаб малітвы, усё ж з часам тут мелі месца грунтоўныя змены. Задзяржаўных ад 1859 года альбо кнігі Казаняў 1789 года вы можаце бачыць на імправізаванай выставе ля алтара Найсвяцейшай Панны Марыі. У сярэдзіне 19 стагоддзя наша парафія вяртаецца ў склад віленскай дыяцэзіі. І да яе, акрамя мястэчка Валкалата, належаць яшчэ 72 вакольныя вёскі. Дзейнічаюць 3 капліцы на Могілках, у Тэрэз-дворы з 1765 года, у Старой Жосне. Працяглы час яна належала праваслаўным і была вернута каталікам пасля пачатку Першай сусветнай вайны. І ў 50-е гады мінулага стагоддзя была знішчана савецкімі ўладамі. Касцёл жа год ад году ўсё больш і больш патрабаваў рамонту. І неаднаразова валкалацкія парафіяне звярталіся да царскіх уладаў з просьбай аб дазволе на будаўніцтва новай святыні, якая ў выніку і была адбудаваная ў 1884 годзе і асвечана 12 кастрычніка 1885 года. Але справа будаўніцтва не была простай. Імперскія ўлады не былі асабліва зацікаўленыя ў будаўніцтве каталіцкіх храмаў, і таму афіцыйны дазвол далі толькі ў 1882 годзе. А ксёндз Нікадым Цыцын, тагачасны пробашч, распачаў будаўніцтва касцёла значна раней на свае парафіяльныя сродкі, абставіўшы ўсё як рамонт касцёла. Маўляў, трэба было мацаваць цагляны фундамент і сцены, але фактычна ж былі ўзведзены новыя прама над старым касцёлам. Будавалі яго насыпкам. Вакол сцен насыпалі дарогу для коней, якія цягнулі камяні з пагоркаў ля Сэрвачы і ўсё вышэй і вышэй па пясчанай дарозе. А раствор, якім замацоўвалі камяні, мяшаўся на яйках, якія збіралі тады па ўсёй акрузе і казалі, што на вялік дзень падчас будаўніцтва ў парафіі ніводнага яйка і не было. Не менш цікавай з'яўляецца гісторыя пра тое, як касцёл накрывалі. Царскія ўлады паставілі ультыматум. Касцёл будзе ў тым выпадку, калі за адну ноч будзе накрыты дахам. І гэты цуд адбыўся. За адну ноч парафіяне накрылі дах. Як? Дыванамі, дарожкамі, посцілкамі, усім, што было і можна скарыстаць. І вось сёння мы маем магчымасць быць у сценах касцёла, пабудаванага ў такіх складаных умовах, але вельмі з вялікім жаданнем і моцнай верай. Як жа выглядаў
гэты будынак касцёла з самага пачатку. Сцены паштукатураныя, пабелены. Столь на 4 драўляных слупах, абшытых дошкамі, пафарбаваных у блакітны колер. А ў 1905 годзе быў адноўлены галоўны алтар у тым выглядзе, які ён мае і зараз. І фігура ўкрыжаванага Езуса Хрыста узятая са старога алтара. Ніша алтара у Вялікую Пятніцу закрывалася вельмі прыгожым абразом укрыжавання рукі пецярбургскага прафесара Акадэміі мастацтваў Салмановіча. Пярэднія бакавыя алтары і цяпер выглядаюць гэтаксама, як і стагоддзя таму. Яны захаваліся збольшага са старога касцёла. А вось гісторыя задніх алтароў, асабліва алтара Святога Роха, досыць цікавыя і непасрэдна звязаныя з нашай сённяшняй урачыстасцю. Фэст на Святога Роха, як апынулася, пачаўся ладзіцца ў нашым касцёле толькі з 1902 года, згодна з распараджэннем арцыбіскупа Віленскага. І ў 1903 годзе пры ксяндзы Баляславе Сакалоўскім на сродкі парафіян быў узведзены алтар Святога Роха майстрам Клянеўскім. Абража Святога Роха прыехаў сюды з Варшавы і быў намаляваны мастаком Раствароўскім. Прыблізна ў той жа час былі адкрыты і новыя сучасныя могілкі на пагорку, дзе была ўзведзена брама і маленькая званіца, яна захавалася і зараз, праўда, не ў вельмі добрым стане. Прыкасцёльная каменная званскі закладзена тут у 19 стагоддзі, існавалі колы жывога рузаджанца і братства цвярозасці. Час уз'яднання Беларусі прыпаў на час службы тут ксяндза Рамуальда Дроніча, выключна цікавай асобы, дастойнай асаблівага выступу. Ён заснаваў пры парафіі кравецкія, кухарскія, пчалярскія, садова-агародныя курсы, стварыў парафіяльны хор, ахвотна лячыў людзей зёлкамі і самаробнымі лекамі, з-за чаго карыстаўся вельмі вялікай павагай сярод людзей. У час жа Другой сусветнай вайны ён дапамог савецкім вязням, некалькі соцень якіх былі размешчаны ва ўласным праўленні, у мясцовай школе і проста ў цэнтры мястэчка, пад адкрытым небам. І ён не толькі аказваў духоўную падтрымку салдатам, прыносіў ім ежу і неабходныя лекі. А калі між палоннымі успыхнула дызентэрыя, то ксёндз Дроніч змог сваімі намаганнямі спыніць хваробу дыетай і зёлкамі. Але дапамога савецкім салдатам, быццё агентам і капеланам арміі краёвай і супраціў пры здыманні званоў з валкаладскай званіцы прывялі да таго, што ксёндз разам з 5 пробышчамі суседніх парафій быў расстраляны у вёсцы Барок пад Глыбокім. Такі ж лёс спасціг і наступнага пробышча, ксяндза Яўгена Ладэцкага. Пасля вайны справай аднаўлення парафій займаліся ксёндз Станіслав Гурскі, якога людзі памяталі як ксяндза на матацыкле, ксёндз Казімір Тамковіч, які прайшоў лагер у Сібіры і быў вельмі паважаны сярод людзей і уладамі. А з 1988 года у нашай парафіі неслі сваю службу браты капуцыны. А менавіта усімі намі любімы і глыбока паважаны отец Пётр Ясевіч, які 24 чэрвеня 1988 года быў прызначаны пробашчам парафіі. Валкаладскі касцёл у той час гэта адзіны дзеючы касцёл у наваколлі, і таму отец Пётр ахінаў душпастарскай апекай таксама і Докшыцы. І дзякуючы аслабленню тэістычнага рэжыму, шматлікія вернікі атрымалі магчымасць адкрыта вызнаваць сваю веру і актывізаваць рэлігійнае жыццё. У 1989 годзе вярнулі на патрэбу культу касцёл у вёсцы Парафьянова. І ў гэты ж самы час да айца Пятра пачалі прыязджаць з дапамогай капуцыны варшаўскай правінцыі. Яго стараннямі адбыўся паўнавартасны рамонт касцёла, будаўніцтва плябаніі. Пад яго чулай духоўнай апекай у нашай парафіі з'явіліся пакліканні да святарства. Гэта ксёндз Александр Дулінец, айцец Сергей Матюшонак, якія прынялі святарскае пасвячэнне ў 2002 годзе. На год радней ксёндз Павел Самсонаў. Хочацца шчыра падзякаваць братам-капуцынам, якія неслі у нас сваю службу да 2016 года. Гэта айцец Томаш Юнчык, айцец Кшыштаф Грошык, айцец Андрэй Зуй, брат Ярослав Крылович, брат Валерый Кунгер. А пра отца Андрэя хочацца сказаць таксама асобна, таму што ён адрамантаваў дах, агароджу, пафарбаваў касцёл, памяняў вокны і брамы, аднавіў алтары і пачаў працу па аднаўленні першапачатковага роспісу касцёльных сцен.
За гэтыя гады браты капуцыны сталі блізкімі і роднымі для большасці вернікаў. Мы дзякуем Богу, што паслаў на наш шлях такіх цудоўных святароў і гаспадароў касцёлаў. Працу ж сваіх папярэднікаў працягвае наш сённяшні пробашч, ксёндз Олег Півавар, які таксама шчыра клапоціцца пра наше духоўнае ўзрастанне, пра тое, каб жыла і развівалася наша ваўкалацкая зямля. Гісторыя нашай парафіі багатая і самабытная, са сваімі ўзлётамі і падзеннямі, вартая ні аднаго даследавання і ні адной кнігі. Будзем спадзявацца, што яна яшчэ будзе працягвацца доўгія гады. Дзякуй за ўвагу.
Тафиля, Мечислав, Демишонок, Ирена, Мария, Генрих. За померлых семьи Сабынич, Мария, Вацлав, Франц, Юзеф, Эмилия, Ипполит. За померлых семьи Нестеронок, Мечислава, Янина, Иосиф, Леонид, певно. Калі нешта неправильно прачытаю, прабачце, але розны почерк. Янина, Алина, Славомир, семьи Курцевич, Михаил, Сабина, Антонина, Рафель, Галина, Паулина, Леокадия, Бобровских, Мария, Тадеуш, Антонина, Полиния, Жалейка, Юзов, Петр и усіх померлых Рачицких, Коляга Дмитрия. За померлых семьи Шараповских, Статута, Петрович, Короневских, Янукович. За померлых семьи Литвин, Котейка, Алиновских. За померлых семьи Палачанин, Ючкович, Шимановский, Югола, Михалевич, Котейка, Мартуль, Бутранец. За померлых семьи Богаткевич, Маркевич, Мечислава, Юзефа, Ганну, Людвику, семьи Михалевых, Ганну, Олега, Андрея, Марию. За померлых семьи Масевич, Плюта, Ивановских. За померлых семьях Садовских, Оляхнович, Петрович. За померлых семьи Курцевич, Янкович, Шумель, Гигола, Малашенко, Котейка, Матишонок, Кишко, Козловских. За померлых Кишко, Пятковские, Котейка, Лукша. За померлых Гайкович Александр, Юзефа, Салюня, Кайтан, Вертинский Дмитрий, Янкович Владислав, Петрунеля. За померлых Лимановская Юзефа, Бронислав, за всю родину. За померлый Круг Сергей. За померлых Плюта Эмилия, 25 год смерти, Дач Франц и Ядвига. За померлых семьей Янкович, Марьяна, Юзефы, Болеслава, Науец, Адульфины, Владимира, Малянии, Болеслава, Франца, Сварцевич, Анели, Казимиры, Юзефа, Казимирских Вер, Юльяна, Франца, Галины. За померлых семей Кузьмич, Станислава, Леокадии, Марии, Юзефа, Скачко Паула, Зофии, Паулины, Галины, Болеслава, Манулина, Кулинич, Леонида, Виктора, Веры, Ганны, Матюшонок Паула, Станислава, Янины, Адама, Франца, Марии, Альбины, Алины. За померлых Литвин, Кайтан, Амилию, Антона, Юзефу, Виталия, Матюшонок Феликса, Янину, Галену, Иосифа, Юрия, Янину, Дружинскую Кулету, Михаль, Кулету, Каренька Ядвигу и Антона, усіх померлых сем'яў Літвін і Матюшонак. Вось гэтай інтэнцыі, а таксама за усіх наших продкаў памерлых, якія тут пахаваныя, таксама прасілі з-за граніцы нашыя парафіяне, якія выехаўшы і даўно жывуць у розных странах, прасілі аб гэтую малітву. Также ксёндз біскуп будзе маліцца за наших продкаў памерлых. І цяпер будзе хвіліна, калі біскупы пройдуць, каб выйсці ў працэсіі, яшчэ можам сядзець, а як толькі зазвоніць звон і зайграюць арганы, тады паўстанем, каб урачыста распачаць святую імшу.
Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Сопокой вам. Дорогі брати і сестри у Христі Пану, вітаю на початку ксяндза екселенцію арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевича, митрополита Мінска-Могилёўскай архідыяцэзіі, які прыбыў да нас, каб весці гэтую літургію нашай штогадовай урачыстасці, але літургію таксама юбілею нашай парафіі. Вітаю таксама ксяндза нашага душпастара, ксяндза біскупа Олега Буткевича, ардынарыя нашай віцебскай дыяцэзіі. Вітаю усіх святароў, якія прыбылі на гэтую урачыстасць. Вітаю таксама мясцовыя нашыя ўлады. Вітаю усіх людзей добрай волі, якія прыбылі як госці ў нашу парафію. Вітаю таксама масавую інфармацыю мас-медыя, якія таксама і праз тэлебачанне трансмітуюць гэтую святую імшу, і будзе складзены фільм, які таксама можна будзе аглядаць праз інтэрнэт-тэлебачанне. Таксама вітаю Радыё Марыя, вітаю нашых спевакоў, хор, арганістаў, якія будуць таксама узбагачаць сваёй прыгажосцю гэтую літургію. Вітаю вас усіх, браты і сёстры, і запрашаю прыняць удзел у нашай урачыстасці. Ксяндзе біскупе, просім узначаліць гэтую святую імшу. 600 год. Такія лічбы не часта можам пачуць у нашай навейшай гісторыі, якія б мелі уплывы, якія б мы маглі ўзгадваць пра гэтыя так даўнія падзеі. Вось сёння тут у гэтай парафіі мы дзякуем Богу за гэты час трывання каталіцкай супольнасці на гэтай зямлі. Як пачулі з вамі ў гісторыі, гэта не быў лёгкі час, быў вельмі бурлівы. І сёння перажываем не найлепшыя, не найспакайнейшыя часы, але дзякуем Богу за тое, што гэтая парафія жыве, за тое, што ёсць святыня, за тое, што тут узносіцца хвала усімагутнаму Богу. І ад свайго імя вельмі сардэчна вітаю усіх гасцей сённяшняй урачыстасці, вітаю вас, дарагія парафіяне, госці нашай парафіі, якія сёння сабраліся, каб падзякаваць Богу за гэтую значную падзею. Вітаю святароў, братоў, сясцёр законных. Вітаю асаблівым чынам, дзякуючы за працу, як мы з вамі таксама пачулі тут, у гэтай святыні, у гэтай парафіі айцоў Капуцынаў на чале з кусташам. Кустодыі айцоў Капуцынаў у нас на Беларусі, айцом Олегам Шэндай. Шчыра дзякуем за прысутнасць. Канешне ж, узгадуючы пра Капуцынаў, не можам яшчэ раз узгадаць, і, напэўна, яшчэ сёння прагучыць гэтае імя. На жаль, не ёсць сярод нас, але духоўна лучыцца зараз у малітве айцец Пётр Ясевіч, якому вялікая пашана, павага і падзяка за яго працу тут у гэтай парафіі. Нездарма сёння маем ксяндза арцыбіскупа пры алтары. Яшчэ да яго асобы вернемся, але хацеў бы шчыра падзякаваць за прысутнасць тут сярод нас ксяндзу прэлату Эдмунду Даўгіловічу праз 3 гады. У тых цяжкіх пачатках адраджэння касцёла ў нашай зямлі ён сваё сэрца ўкладаў тут у гэтую парафію. Ксяндзе Эдмундзе, дзякую вам сёння за вашу прысутнасць тут на гэтай імшы. Гэта вашае свята. Нехай Бог благословіць і адудзячыць вам за вашу працу на гэтай зямлі. Ксёндз святой памяці Францішак Грынкевіч, якого добра памятаеце, які таксама уклаў сюды сваё сэрца, частку свайго жыцця. Нехай Бог тым, хто падтрымліваў, хто быў проста верным слугою Христа на гэтай зямлі, нехай усім адудзячыць. Шчыра вітаю таксама і святароў, якія з гэтай парафіі выводзяцца. Іх таксама мы з вамі пачулі. Дзякую за прысутнасць сёння і канцлеру нашай парафіі, рэдактару нашай каталіцкай вестніка, якого добра ведаем, ксяндза Віктара Міхевіча. Усіх святароў, усіх вас, дарагія браты і сёстры, ну і ксёндз арцыбіскуп, які 30 год таму назад
здзейсніў першую візітацыю ў гэтай парафіі пасля атэістычных часоў. Вы сёння тут разам з намі, нягледзячы на сваю занятасць, свае справы, якіх сёння вельмі шмат. Дзякуй вам вялікі, эксцэленцыя, і просім узначаліць гэтую святую імшу і пакіраваць сённяшняй літургіяй. Дзякуй вялікі. Ваша Эксцеленция, глубоко поважанный бископ Олег Буткевич, ординарий Витебской диецезии, поважанный ксёндз Пробашч, дорогие святари, консекрованные особы, представники державной влады, дорогие братья и сестры, парафіяне и гости сегодняшнего свята. На початку этой святой мши я сердечно всех вітаю. Дякую ксёндзу біскупу Олегу, дякую Пробашчу за запрошение. Для меня вельми важно быть на этой урочистости сегодня, когда отзначается это великий юбилей 600-годдзя повстання парафії і 150-годдзя гэтага касцёла. Бо, як уже было сказано, 30 годов тому, таксама такі невеликі юбилей, скажем, вось мне, біскупу, першому біскупу на Беларусі, пасля Другой сусветнай войны, довелося тут быць. Мы туди приехали разом с ксёндзом пралатом Эдмундом Довгиловичем, приехали с Парафиянова. Тогда каждый день мы ездили так в две парафии, плюс-минус. До обеда одна парафия, после обеда другая парафия. Но по такие часы были, розпочиналося, было это одрадження, треба було підтримувати людей, треба було бачити, як в якому стані знаходиться парафія, чиняти нові костьоли, творити в этой парафії, створити парафії. І це був такий час. Сьогодні пройшло вже 30 років, і дякую всім тим, хто тут триває, хто тут одраджав гэтую парафію, хто в гэтай парафіі працаваў у цяжкія часы, калі быў атэістычны рэжым. Ну, а асаблівым чынам хачу, вядома, падзякаваць, ужо тут дзякавалі ўсім, вось, і Довгловіч тут прысутны, і Грінкевіч, які памёр, вось, але таксама Петру Ясевічу, моему вялікаму сябру, якога сёння збіраюся таксама наведаць, які тут аддаў частку свайго жыцця. Частку свайго сэрца заставіў тут, у гэтай парафіі, каб гэтая парафія жыла, каб яна развівалася. І сёння мы бачым гэты народ Божий, які сабраўся у гэтую 20-ю нядзелю, звычайную, але не ў звычайны дзень, бо таксама дзень адпу Святого Роха. Ведаем, што сёння мы перажываем гэтую эпідэмію коронавірусу, і менавіта Святы Рох – гэта апекун пры гэтых інфекцыйных хваробах, таму звяртаемся да яго. Але не толькі гэта адна інфекцыя. Іншая інфекцыя яшчэ таксама ёсць у нашым жыцці, у жыцці ўсяго свету, але таксама і нашага грамадства. Гэта грахоўная пандэмія, гэта эпідэмія граху. І таксама мы павінны сёння прасіць Бога прадстаўніцтвам і апекуна гэтай парафіі святого Яна Хрысціцеля і святого Роха, якого сёння ўспамінаем, каб мы маглі шчасліва выйсці з гэтай эпідэміі. Таксама, як ужо узгадваў біскуп Олег, мы ж перажываем вельмі складаны час. Напэўна, у сучаснай гісторыі Беларусі такого часу не было. Мы не ведаем, што можа здарыцца сёння, што можа здарыцца заўтра, і хацелася бы, каб усё мірна вырашылася. Столькі крові ўжо праліта было, 2 чалавекі загінулі, столькі людзей таксама знаходзіцца яшчэ ў вязніцах, дзе яны перажываюць вельмі складаны для сябе час, для сваіх сем'яў.
Молимся. Боже, Ты подрихтовал для тех, кто Тебя любит, великое духовное богатство. Наполни наше сердце горячей любовью до Тебе, как мы во всем и больше за все Тебе любили, и отримали обещанную спадщину, якая большая за наши жадания. През Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Заховуйте правосуддя и чините справедливость, бо хутко прийде збавлення моє, и объявится справедливость моя. Сынов чужеземцев, якие долучились до Пана, каб служить Ему и любить имя Пана, каб быть Его слугами усіх, хто заховує суботу, каб не ганьбить яе, и тых, хто моцно тримається моего заповету. Земли мы спознали ягоную дорогу, между всеми народами Яго збавление. Нехай все народы славят Тебе, Боже. Нехай веселятся и радуются все племены, бо Ты судишь народы поводле правды, и племенами на земле керуешь. Нехай все народы славят Тебе, Боже. Нехай славят Тебе народы, Боже. Нехай славят Тебе народы все. Нехай Бог нас благословляет, нехай боятся Его усе межи земли. Аллилуйя, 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 Иисус обвещал Евангелие об володарстве и лечил усялякие хворобы у людей. Аллилуйя. Пан звонит. Читание святого Евангелия поводле Матвея.
У той час Езус выйшаў і скіраваўся ў землі Тыра і Сідона. І вось жанчына з Ханаана выйшла з тых ваколіц і пачала крычаць: «Змілуйся надо мною, Пане, сыне Давіда! Моя дачка цяжка апантаная злым духам». Але Езус не адказаў ёй ані слова. Тады вучні ягоныя падышлі і прасілі яго: «Отпусти яе, бо яна крычыць услед за нами». И он сказал в отказ: «Я посланы только до загинувших овечек с дома Израиля». И она ж подошла, поклонилась ему и сказала: «Пане, да поможи мне». И он сказал в отказ: «Нягожа забрать хлеб у дзяцей и кинуть шчанятам». И она сказала: «Так, пане, але і шчаняты ядуць крошки, якія падаюць са стола гаспадароў іхных». Тады Езус сказаў ёй у адказ: «О, жанчына, вялікая вера твоя! Няхай станецца табе, як жадаеш». І з гэтага моманту яе дачка стала здаровай. Это слово Пана. Нехай усе народы хваляць Бога. Глубоко поважаныя браты і сёстры, удзельнікі гэтай святочнай у Евхарыстыі. Гэты рэфрэн рэспансарыйнага псалму сённяшняй святой імшы вельмі добра упісваецца ў атмасферу сённяшняга свята. Мы добра ведаем, што перад сваім небаўшэсцем Езус сказаў сваім апосталам: «Ідзіце і навучыце ўсе народы». Ідзіце і навучыце ўсе народы. Гэта быў мандат Езуса Христа. Гэта быў яго тэстамент, а мы добра ведаем, што тэстамент павінен быць выкананы. І апосталы яго выконвалі. Яго продолжаюць выконваць наступнікі апостолаў, біскупы, святары, кансакраваныя асобы і таксама светскія вернікі, бо ўсе мы з'яўляемся апостоламі. Кожны з'яўляецца апостолам, святар ці светская асоба. Хто пахрышчаны, той павінен несці адказнасць за абвяшчэнне Божага валадарства, за яго будаванне і за абвяшчэнне заўсёды жывога і заўсёды дзейснага Божага Слова. 600 гадоў таму людзі гэтай зямлі прынялі Езуса, які, дзякуючы гэтаму абвяшчэнню Евангелія, ужо пілігрымаваў па ўсёй зямлі, па ўсіх кантынентах. 600 гадоў таму нашыя продкі запрасілі яго сюды, каб ён тут быў у Божым Слове, каб ён тут быў у сакраментах, асабліва ў Евхарыстыі, каб ён тут быў у служэнні касцёла. 600 гадоў – гэта вялікі час, нават калі мы параўнаем з гісторыяй хрысціянства, якая лічыць 2000 гадоў. Гэта азначае, што каля 35% гэтага ўсяго часу, ўсёй гісторыі хрысціянства, тут знаходзіцца святыня, тут абвяшчаецца Божае Слово, тут здзяйсняюцца сакраменты, тут праз хрост людзі становяцца членамі містычнага цела Езуса Христа, членамі касцёла, і тут кормяцца хлебам вечнага жыцця. Тут яны аднаходзяць таксама і Божую ласку. Тут яны аднаходзяць у гэтых канфесіяналах, аднаходзяць таксама супакой душы, каб сцены гэтага касцёла маглі прамаўляць. Сколькі гісторый можна было бы распавесці? Гісторыі навяртання людзей, гісторыі тых, якія прыйшлі першы раз сюды, можа, не верачы ў Бога, але тут знайшлі Бога. Гісторыі тых, якія тут злучылі сваё жыццё у сакраменце шлюбу, у сакраменце святарства, таксама паклікання да святарства і гэтак далей. Гэта літанне таго, што тут адбылося на бясконцы. Сёння таксама мы адзначаем і іншы юбілей 150-годдзя гэтага касцёла. Гэта не першы касцёл, як мы ўжо пачулі тут з гісторыі, якую нам прачыталі перад гэтай святой імшой. Таксама колькі тут адбылося, і дзякуем сёння Богу, што гэты касцёл заўсёды дзейнічаў, нават у самыя жорсткія часы пераследу, ганенняў на касцёл у савецкія часы. Кожны юбілей гэта
вялікая нагода дзякаваць Богу за тыя дары, якія мы атрымалі, якія атрымаў народ, якія атрымалі нашыя продкі і якія мы сёння атрымліваем у гэтай парафіі і ў гэтым касцёле. І мы сёння дзякуем усім тым, хто стаяў у вытокаў гэтай парафіі 600 гадоў таму, хто будаваў касцёлы, якія былі перад гэтым касцёлам і гэты касцёл. Дзякуем святарам, якія тут служылі. Дзякуем арганістам, дзякуем закрыстыянам, дзякуем міністрантам, дзякуем вернікам, якія тут прыходзілі, каб атрымаць асалоду ад Бога, каб пачуць гэтае вечна жывое і актуальнае Божае Слова, каб атрымаць Божую ласку, якая патрэбная да збаўлення. Сёння гэта таксама добрая нагода перапрашаць Бога за, можа, не да канца выкарыстаныя магчымасці, якія мы і нашыя продкі атрымлівалі і далей атрымліваем у гэтай парафіі і ў гэтым касцёле. Мы ўсе тут сабраныя з'яўляемся хрысціянамі. Мы пахрышчаныя, але ці з'яўляемся такімі хрысціянамі, якімі хоча нас бачыць Бог? На жаль, найчасцей сёння ў наш час ёсць такі хрысціянаў, якія з'яўляюцца веруючымі, але не практыкуючымі. З'яўляюцца тымі, якія, можа, ў касцёле складваюць ручкі пабожна, а па-за парогам касцёла, па-за яго дзвярамі, па-за яго брамай жывуць як пагане. І таму сёння мы кажам аб неопаганах. Ёсць такі прыгожы аповед, што ў адным зоапарку здохла малпа, шимпанзе, падобная да чалавека. Ну, беда, як цяпер смяшыць людзей, асабліва дзяцей, як што зрабіць, пакуль купіць, пакуль знайсці, колькі это каштуе сёння, цэлая праблема. Нехта кажа, але ў нас тут ёсць такі выспартаваны чалавек, можа, мы яго, ён патрэніруецца, мы яго адзенем гэтую шкуру, гэтую малку, і ён так будзе смяшыць гэтых дзяцей. І нават не дрэнна ў яго гэта ўсё адбывалася. Але один раз так скакаў высока, пераскочыў гэты плот, які аддзяляў яго ад другога вольеру, дзе спаў цар звероў леў. Нешта так упала, леў праснуўся. Сем'і, палавіна сем'яў у Беларусі, больш за палавіну, разведзеныя. Гэта не толькі трагедыя былых ужо мужика і жонкі, гэта трагедыя таксама і дзяцей. Хто іх тады выхоўвае? Вуліца. А потым мы пытаемся, адкуль бяруцца гэтыя праступленні? Адкуль, для чаго моладзь такая часамі агрэсіўная? Божы дар жыцця, самы вялікі Божы дар жыцця. Сёння ім маніпулюецца, выкарыстоўваючы найноўшыя дасягненні генетыкі. Сёння ўжо створаныя цэлыя інстытуты на захадзе, якія называюцца beautiful children, прыгожыя дзеці. Калі яшчэ дзіця знаходзіцца ў баўлоне маці, а ўжо можна змяніць колер валасоў, колер скуры, колер вачэй. Сёння таксама штучнае запладненне ўсё больш і больш распаўсюджваецца. Касцёл супраць такіх, і мы пісалі таксама да нашага ўраду, аднак прынялі такі закон, што гэта можна. Нам кажуць, што калі будзе штучнае запладненне у Беларусі, то можа будзе больш народзіцца дзяцей у год каля на 1500–2000. Што гэта, напэўна, кожнае жыццё вельмі важнае, але што гэта у параўнанні з 25 000 абортаў, якія кожны год здзяйсняюцца ў Беларусі? А колькі эмбрыёнаў загіне пры гэтым штучным запладненні? На гэта пытанне ніхто не задае. Гэта жыцце. Калі ў Італіі хацелі прыняць такі закон, канферэнцыя біскупаў Італіі выпусціла такія плакаты, я сам бачыў іх, дзе напісана так: ты таксама быў эмбрыёнам. А якія нашыя медыя? Сёння нельга евангелізаваць без сучасных медый. Я дзякую усім медыям, якія сёння прысутнічаюць тут, і Віцебскай дыяцэзіі, Католік Бай, і Радыё Марія. Гэта ўсё вельмі важна. Але ці ўсе медыі такія? Што там сёння найбольш чытае і глядзіць моладзь? Якія фільмы? Якія праграмы? Чаму яны там вучацца? Сёння таксама да гэтага алкагалізма, які так распаўсюджаны, які з'яўляецца бядой на нашай зямлі, далучаецца наркаманія. Пройдзем па вуліцы і паслухаем размову маладых людзей. Проста часамі вушы вянуць. Гэта толькі некаторыя часткі гэтага нашага жыцця, гэтай літаніі, гэтых анамалій сучаснага свету. І таму нам сёння
трэба таксама прасіць благасловення Божага, каб чалавек жыў паводле Божага закону. Калі распачыналася сексуальная рэвалюцыя, падчас гэтай сексуальнай рэвалюцыі далёка ўжо 1968 года у Парыжы, у Францыі, якая з'яўляецца першароднай дачкой касцёла, на славутым каталіцкім універсітэце, на сцяне славутага каталіцкага універсітэту Нотр-Дам нехта напісаў: «Бог памёр», подпіс Ніцше. Мы ведаем, хто такі Ніцше. Гэта ідэолог фашызму. Але знайшоўся нехта іншы, які перакрэсліў гэта і сказаў, напісаў: «Ніцше памёр». Подпіс Бог. Дзе сёння Ніцше? На паліцах бібліятэк, у кнігах. А яго няма, Бог ёсць. Бог таксама быў выгнаны з нашай зямлі. Атеісты гаварылі, што няма Бога, што рэлігія гэта опіум для народа, а ён ёсць. Застаўся Бог, і нашыя продкі яго верылі ў яго, гэту веру захавалі, пераказалі маладому пакаленню, і сёння мы бачым гэтыя плёны іх працы. Але мы далей павінны гэта чыніць далей. Мы павінны памятаць аб тым, што касцёл не можа дзейснічаць на аўтапілоце. Як самалёт пусцяць на аўтапілоце, ён ляціць. Мы адказныя ўсе за гэты касцёл, і мы павінны прасіць Божага благасловення, каб зразумець гэтую нашу адказнасць. Касцёл вельмі часта прадстаўляецца як човен, як карабель. І сёння на ўзбураным моры акіяну, безбожнага акіяну 3-го тысячагоддзя выдаецца, што гэты касцёл можа затапіцца. Гэты касцёл можа загінуць, карабель, які прадстаўляе касцёл, можа затануць. Але тут трэба ўспомніць евангельскі аповед аб тым, як Jesús быў разам у чаўне з апосталамі, і распачалася бура, а Jesús спаў сабе. Апостолы дакараюць яго: «Пане Jesús, мы топімся, ты сабе спіш, табе нічого тут у галаве няма, што мы можам загінуць». А ён кажа: «Чаго вы перапужаліся малой веры? Вы павінны быць людзьмі моцнай веры і сцішыў буру». Таксама, калі даверымся Богу, гэтай буры таксама сцішацца. Сцішацца буры таксама і тых сацыяльна-палітычных праблемаў, з якімі спатыкалася наша грамадства. Калі ўжо ўвесь тыдзень Мінск, іншыя гарады і вёскі бурляць. Мы не ведаем, што можа здарыцца заўтра, але вырашэнне адно. Усе шукаем мы гэтай вакцыны ад коронавіруса, не знайшлі яе. Трэба шукаць яшчэ і вакцыны ад грахоўнай пандэміі. Трэба шукаць вакцыны, якая вылечыць нас усіх з гэтай вельмі складанай грамадска-палітычнай сітуацыі, у якой мы сёння знайшліся. А гэтай вакцынай з'яўляецца ніхто іншы, як Jesús Христос, які прыходзіць да нас у Божым Слове, які прыходзіць да нас у сакраментах. І гэтае Божае Слова сённяшняй 20-й звычайнай нядзелі акурат актуальна, як быццам дадзена нам на наш час. Час, які мы сёння перажываем. Час вельмі складаны. У першым сённяшнім чытанні мы чулі словы прарока Ісаіі: «Мой дом з'яўляецца домам малітвы». Можа, хтосьці быў у Санкт-Петербургу, можа, будзе. На галоўнай артэрыі Санкт-Петербурга на Невскім праспекце знаходзіцца велічны касцёл святой Кацярыны Александрыйскай. У царскія часы гэты касцёл называўся церковью, матерью всех католических церквей России, Российской империи. Але на фронтоне гэтага касцёла латинскими буквами, на латинской мове написано: «Domus mea est domus orationis». Мой дом – это дом молитвы. И он был закрытый. Там хотели зрабіць канцэртную залу. Я памятаю самі, в 93-м годзе, калі працаваў у Расіі, мы яго адбіралі. Сёння зноў гэта велічны касцёл. Сёння нам патрэбныя канцэртныя залы, нам патрэбныя гандлёвыя цэнтры, гэтак далей. Але дом малітвы павінен заставацца домам малітвы, і вы шчаслівыя жа, што гэты касцёл увесь час заставаўся гэтым домам малітвы. На малітве. У касцёле мы спатыкаем Бога, каб гэтага Бога несці іншым людзям. Каб
ісці да іх з любоўю. І таму другое сённяшняе чытанне слова апостола святого апостола Паўла нагадваюць нам аб тым, што не павінна быць раздзяленнем. Мы павінны быць адным народам. Святы апостол Павел кажа, што юдэі не прынялі Езуса, і у той сам час яго прынялі язычнікі. Мы таксама сёння падзеленыя. Выбары, якія адбыліся тыдзень таму, яшчэ больш падзялілі наш народ. Сёння паміж намі стаіць вялікая сцяна, вялікі мур, але гэты мур трэба разваліць. Сёння таксама мы павінны памятаць і аб тым, што Бог ніколі нас не застаўляе, што мы павінны быць разам з ім, што ён прыходзіць нам у гэты крытычны момант з дапамогай, таксама як прыйшоў з дапамогаю гэтай хананейскай жанчыне, аб якой мы чулі ў сённяшнім Евангеліі. Жыхары Ханаэну, яны не належаць да выбранага народу. І яны былі ворагамі выбранага народу, ворагамі габрэяў. Але гэтая жанчына чула пра Езуса, чула пра тое, што ён чыніць цуды, яна бежыць да яго. Яна не належала да габрэйскага народу, але пане, ратуй мяне, пане, ратуй, бо моя дачка вельмі моцна хворая. Апостолы кажуць, ну не, падашлем яе, бо тут толькі крычыць, шуміць, балаган робіць, гэтак далей. Езус, а яна просіць да гэтай дапамогі. Езус кажа, што я пасланы да дзяцей выбранага народу. А яна зноў яго просіць. Ён кажа, што хлеб шчанятам ад дзяцей не адбіраецца, не даецца шчанятам. Езус выкарыстоўвае слова шчаня, бо, на жаль, так было ў габрэйскім народзе ў тыя часы, што тых, хто не належаў да габрэйскага народу, да выбранага народу, называлі, можа, там сабакамі ці шчанятамі, гэтак далей, больш, можа, сабакамі называлі. Чаму? Адна з прычынаў, што сабака есць усё. І таксама мяса свініну есць, а габрэі, вядома, не ядуць свініны. Гэта значыць, тыя, якія ядуць свініну, яны нечыстыя. І габрэйскі народ іх проста не ўспрымаў. Але што кажа гэтая жанчына? І таксама шчаняты ядуць тыя крошкі, якія спадаюць са стала. Езус убачыў гэтыя вялікія словы веры, моцнай веры гэтай жанчыны, і сказаў, якая твая вялікая вера. І яе дачка была аздароўлена. Дарагія браты і сёстры, мы таксама павінны з глыбокай верою падысці да ўсіх праблемаў, з якімі спатыкаемся, нашых асабістых, нашых парафіяльных, нашых грамадскіх. Толькі тады мы зможам ісці у будучыню, якая будзе шчаслівай. А для гэтага трэба паглядзець на ўсё, што адбываецца ў праўдзе. Толькі праўда учыніць нас свабоднымі. А праўда ёсць адна. Змяняюцца сацыяльныя, эканамічныя, палітычныя сістэмы, але Бог застаецца той самы. І Слова Божие, якое мы пачулі, застаецца тым самым. Яно не змяняецца. Свет зменіцца, але маё слово застанецца, кажа Езус Христос у сваім Евангеліі. Так было, так ёсць і так будзе. І сёння, як мы ўжо ўзгадвалі на пачатку гэтай святой імшы, мы вспоминаем святого Роха, які вельмі папулярны тут у Беларусі, і не толькі ў Беларусі, у свеце. Гэта апякун ад гэтых заразных хваробаў. Заразная хвароба і пандэміі каранавірусу, якой мы так вельмі баімся. Як я ўжо ўзгадваў на пачатку, пандэміі граху, і пандэміі раздзялення, і пандэміі няпраўды сёння ахапіла свет, і асабліва ў апошнія часы ахапіла наш народ. Сёння мы звяртаемся да нашага апекуна сённяшняга дня святого Роха, каб ён выпрасіў у Бога для ўсіх нас ласку гэтага найперш духоўнага здароўя і здароўя цела. Каб сапраўды у здаровым целе быў здаровы дух. Прыкметна, што апекуном, галоўным апекуном гэтай парафіі тут у Ваўкалаці з'яўляецца святы Ян Хрысціцель. Яго заданнем было падрыхтаваць дарогу прыходзячаму пану. Ён паказаў тым людзям, якія стаялі над берагамі Ярдана, дзе ён удзяляў хросту толькі з вады, што вось баранак Божы, вось той, які бярэ на сябе грахі свет, і ён паказаў, што прыйшоў збаўца.
Сёння мы павінны следаваць яго прыкладу. Мы прыходзім у касцёл, бо касцёл — гэта месца спаткання чалавека з Богам. Але спаткаўшы Бога, мы павінны Бога несці іншым людзям, дзяліцца гэтай праўдай. Сёння так шмат людзей, можа, і называюць сябе хрысціянамі, можа, забыліся, што яны хрысціяне. Яны жывуць як пагане. І таму святы Ян Павел II сказаў, што галоўным заданнем касцёла ў наш час з'яўляецца новая евангелізацыя. Гэтую праграму падтрымлівае папа Бенедыкт XVI і папа Францішак. Новая евангелізацыя — гэта не новая Евангелія. Евангелія тое самае, але новыя метады, новыя спосабы Евангелія. І тут ужо адказны кожны чалавек за гэту евангелізацыю. Мы дзякуем Табе, Божа, за 600 гадоў гэтай парафіі. Мы дзякуем Табе, Божа, за 150 гадоў гэтага касцёла. Мы дзякуем Табе, Божа, за тую свабоду веравызнання, якую мы атрымалі. Але свабода — гэта не толькі дар, гэта таксама заданне. Мы выйгралі з несвабодай у атэістычныя часы. Нашы продкі, некаторыя з нас, але ці выйграем сёння ў часы свабоды, калі наша вера пад пагрозай знаходзіцца. Наша свабода знаходзіцца таксама пад пагрозай. Наша айчына, наша бацькаўшчына таксама сёння раздзеленая. Святы Руху і святы Яне Хрысціцелю, выпрасіце ў Бога тую ласку. Ласку еднасці ў нашым народзе. Ласку зразумення, што толькі ў праўдзе мы будзем свабоднымі. І толькі ў праўдзе мы зможам будаваць нашу будучыню. Выпрасі нам гэтую ласку, каб як мага хутчэй вырашыліся ўсе праблемы, з якімі спаткалася наша грамадства. Мы, беларусы, мірныя людзі, і мы павінны мірна будаваць нашу будучыню. А гэта зможам учыніць тады, калі у галаву вугла нашага жыцця і нашага грамадства паставім Езуса Хрыста, паставім Яго Евангелие і на духоўных каштоўнасцях, на каштоўнасцях Евангелия будзем будаваць нашае жыццё. Гэта гарантыя шчаслівага жыцця на гэтай зямлі, шчаслівай нашай будучыні і вечнага шчасця ў небе. Амен. Веру ў адзінага Бога, Бога
Доверим всемогутному Богу в молитве потребы наши и всего свету. Молимся. Молімся за святого Айца, наших біскупаў і святароў, каб іх навучанне і прыклад жыцця былі знакам Божай любові да кожнага чалавека. Молімся за святы касцёл, каб сярод заганаў гэтага свету быў светачам праўды і міласэрнасці. Молімся за тых, хто кіруе нашай краінай, аб мудрасці і любові у выкананні сваіх абавязкаў. Молімся за супакой у нашай краіне, каб скончыўся неспакой і запанавала Божая справядлівасць. Молімся за дзяцей і моладзь, каб умацаваныя добрым прыкладам старэйшых былі заўсёды верныя Хрысту. Молімся за душы нашых продкаў, асабліва тыя, якія церпяць у чыстцы, каб як найскарэй увайшлі ў нябеснае валадарства. Молімся за нас, каб у сваім штодзённым жыцці усе ж адчувалі прысутнасць жывога Бога. Всемогутний милосердний Боже, наставництвом опікуна этой парафії святого Яна Хрестителя и святого, якого мы сегодня вспоминаем, нашего опекуна, святого Роха, прими наши покорные молитвы, выслухай наши просьбы и благослови нам на наше завтра. Просим през Христа, Пана нашего.
Молитесь, браты и сестры, ко мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Прими ласкавуючи гэтыя дары, у якіх адбываецца цудоўная перамена, каб мы, ахвяруючы Табе тое, што ад Цябе паходзіць, маглі прыняць Цябе самога ў Тваім Сыне, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вами. Угору серцихи. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэтай справядліва слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святый Ойча, усемагутны вечный Божа, Ты у своей милосердности так полюбил свет, что спаслал нам, як откупителя своего Сына. И Он стал подобным до нас во всем, опроча греху, как Ты мог любить у нас тое, что полюбил у своим Сыне. Праз Его послухмяность Ты вернул нам дары Своей ласки, якие мы стратили праз грешную непослухмяность. Тому за анёлами з усіми святыми мы прославляем Тебе разом с ними ускликаючи. Сапраўды, Боже, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Jesуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святого, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і насычаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і до захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос, и спаслал на апостолов Духа Святого праз Христа, покорно молим Тебе, Пане, освяти моцаю Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны целом и кривёю Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказал подяку Тебе складаючи, благословил, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте с этого усе, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Подобным чином по вечере взял хлеб и подяку Тебе складаючи, благословил и подал своим учням, кажучи:
Берите и пейте с его усе, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память. Это великая таемница веры. Самое его цудовное воскресение в небушестве, и чекаючи его другого Христя, с подякою вкладает тебе эту живую и святую оферу. Взглянь, просим на дар твоего костела, и прими его как оферу, якой ты пожадал быть умилостивым. Да сколько мы, усмотренные телами кривёю твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Ён сам учинить нас вечным даром для Тебе, кабы смогли отримать спадщину с выбранниками Твоими, найперш с Наисвятейшей Панной Богородицей Марией, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святым Яном Крестителем, святым Роком и всеми святыми, про заступництво яких мы сподяемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашага паяднання принесе усяму свету супокой и избавление. Будь ласкавы умацаваць у веры и любови костел Твой, які пилигримуе на земле, со слугою Твоим папам нашим Франтишком, біскупом нашим Тадеушем Олегом, з усіми біскупами, усім духовенством и усім народом Тобой откупленным. Будь милостивы да просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей воле стоит перед Тобой. О добрый Ойче, ласкаво з'яднай с собою усіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, а менавіта сенза Тамковича Казимира, сенза Франтишка Гринкевича и усіх, кто у ласцы Твоей одышол с гэтага свету. Милостиво прими у валадарства Твое, где и мы спадяемся быть, каб разом з ими заўсёды радоваться Твоей хвале. Праз Христа Пана нашего, праз якого адорваешь свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Молимся, да Отца Небесное, к нас научил Иисус Христос.
Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были совсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и престя збавці нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Супокой погана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Ось баранок Божий, ось той, який бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную.
шлем душевный супокой у наших сердцах домах и наогул на усей краине. И у знак нашей удячности примите кренаска дары нашей земли, нашей парафии. Парафии и 150-летие костела святого Иоанна Крестителя агрогородка Волколата. Уважаемые бископ Тадеуш Кабрусевич, бископ Олег Курпевич, уважаемый наш Олег, примите искреннее поздравление с этим замечательным праздником. Костел агрогородка Волколата всегда был центром духовности. Это дом, куда каждый прихожанин может прийти и со своим горем, и со своей радостью. Куда все приходят, чтобы помолиться за здоровье свое и ближнего, за урожай, за мир и спокойствие в наших душах. И мы хотим пожелать, чтобы этот костел оставался таким вечно, чтобы прихожан в нем становилось больше и больше, чтобы сюда приходила молодежь, и приходили дети, и чтобы, как и сейчас, в нем дарили и внушали всем Слово Божье, мудрость, спокойствие, веру и мир. С праздником вас! Наприкінці Святої Мши я хочу подякувати Пану Богу за сьогоднішнє свято, за добре воля, за те, що так шмат людей, святоров, саме дякую, могли прийняти уділ в этой святочной Мши, подяки за 600 лет парафії, 150-ліття Костела. Дай Бог зійниче през людей, тому дякую єпископу Олегу і святу пропащу, дякую ще парафії за запрошення. Дякую за супольную молитву. Костел у Волколаці, парафія у Волколаці. Сьогодні відзначають велике юбілей. І сьогодні парафія починає писати нову сторонку своєї історії. 601. Костел починає писати нову сторонку так само своєї історії. 151. Нехай добрий Бог благословить вашей парафії і этому костелу, как был место духовного отражения. Мы хотим отражения. Мы хотим новой Беларуси. Беларусь, которая збудована на христианских коштовностях. Только самые здешние перемены, только инфраструктура, это еще замало. Это еще не все. Мы тешимся, что наши города, вёски становятся больше пригожейшими, дороги, люди лепее одеваются. Лепшие машины. Люди почали ездить за межу. Ну, в этом году мы не можем поехать по этому коронавирусу. И так далее. А это еще не все. Я вспоминаю слово литовского кардинала Винсента Сладкевича. Я тогда працевал в Польской Браве в Вене. И он приехал на некую урочистость Марийную. А тогда были часы Горбачевской перестройки. Памятуют старейшие люди. И он тогда сказал, мы читаем в газетах, чуем радио, телебачение. Перестройка не идет, перестройка буксует. И он сказал, она будет буксовать, пока не будет перестроен сам человек. А перебудовать человека, перестроить человека, треба найперш знутри. Треба найперш вернуть ему в образ, поводле якого всі ми створені. І нехай нова сторонка, яка відкривається сьогодні в історії цієї парафії, і цього костьола допоможе всім нам. У новий шлях парафія, у новий шлях костьол Святого Яна Хрестителя.
Живучи в таких складаних обставинах, в яких ми знаходимося, ми не одні. З нами святий отець Францишек. Ось такими словами і от сьогодні звернувся, звертається до нас. Мої думки керують до дорогу Білорусі. З великою увагою сочуся ситуації, яка склалася після виборів у цій країні. Закликають до діалогу, спинення гвалту, поважання справедливості і права. Довіряємо усіх білорусів обеці, Богородиці, королеви супокою, Папа Францишек. Дякую Святому Отцу за його пам'ять об нашій країні, за те, що він там, далеко в Римі, у столиці католицького костюла, той, який веде сьогодні корабель костюла, по зборних хвалях 21 століття, пам'ятає нас і молиться об нас. Ми так само пам'ятаємо об їм у наших молитвах, как он моцно тримав стир этого корабля, этого човна Петра, и как можно вел его в новые часы, часы выполненные Божией ласкою. Нехай добрий Бог йому благословить. Дякуючи вам ще раз і прийміть благословення. Владикою, владикою, все. Пан з вами. Нехай ім'я Пана буде благословлено. Допомога наша у імені Пана. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Идите в супокое Христа. Теперь отбудется выставление святейших сакраментов, летание до Святого Роха и Евхаристичная процессия. Святий Руху ласкавий Отче огородний, Святий Руху, яким мужна, погарджав усім світським, Святий Руху нястовним, земний пілігримі, Святий Руху, який пребуваєш у небесній хвалі, Святий Руху, особливий виратувальник от
моральної пошесті. Святий Роху, який з ласки Христової став великим чудотворцем. Святый Роху, мужный оборонца святой веры. Святый Роху, незвичайный послідовник Христовой бедности. Святый Роху, клопотливый опекун удовов и сиротов. Святый Роху, отданный содержальных душаў. Святый Роху, действенный лекарь людских хворобов. Святый Роху, приклад правдивой побожности. Святый Роху, досконалый проводыр на шляху цнотов. Святый Роху, цудовный приклад апостольского. Раз заслуги святого Роха, верного твоего последовника, тебе просим, выслушай нас, как нас от пожару, голоду, войны и заразы избавил, тебе просим, как нас от грешных учинков заховал, тебе просим, как нас по прикладу святого Роха в твоей службе святой умазовал, тебе просим, как нам, сынам и дочкам, равную дал, тебе просим, Сыне Божий, тебе просим, Баран Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, молимся. Боже, який про свого Анёла обязал Святому Роху, что кожный, хто щиро попросить Його об заступництве, будь захований от усялякої згубної навали, учини просим Тебе, каб ми, те, хто побожно святкує успомін і Ягоних заслугов, были заховані от смертної хвороби души і тіла. Про Христа, Пана нашего. Молитва об Айчине поводле святого Яна Павла II. Мать Божия, Королева Беларуси, дякуючи за Твою материнскую опеку, доверяем Тебе нашу Айчину, нашу сучасность и будучиню. Нехай ім'єння до супольного добра перемагає егоїзм і поділи. Нехай усі, хто герої нашої країни, будуть у Тебе покорною слугою Ісуса Христа і вчаться служити і розпізнавати потреби своїх громадян. Как Беларусь могла стать володарством любові, правди, справедливості і супокою, де шанується ім'я Твоего Сина і годність кожного чоловіка. Маті, одинародного Божого Сина, який дав нам новую заповідь любові як головний принцип життя, випроси, как мы стали рухливыми будовниками солидарного света, у яким любов перетворяє узброєні конфлікти у супокой, а цивілізацію смерті у цивілізацію життя. Нехай наш народ завжди буде вірним Богу, владаром всього світу. Маті єдності і спокою, умацовуй супольність Костюла Твоего Сина, да поможи, как все христиане, моцою Духа Святого сталися одною сім'єю сестер і братов Єсуса Христа, одиного звався світу, учора, сьогодні і навеки. О ласкавая, о летостивая, о наимилейшая Панна Мария, прими наш довер, умазовывай его в наших сердцах и склади перед обличием Иисуса у Троицы Святой Единого Бога, у Троицы Святой Единого, який живи и владарец на веки вечные. Аминь. Раз удел в этой урочистости деля отрывания повного вкусу. Помолимся еще о интенциях Святого Отца, молитвами Отче наш, Святая Мария и хвала Отцу. Отче наш, который в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, как в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам
за нас грешних, теперь и в смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому,